мамы светлае імя, пяшчотнае, нібыта яблынь квецень, матулінага сэрца цеплыня нас сагравае лепш за ўсё на свеце. Я слаўлю маму душу, якая разумее нас з паўслова. Я толькі маму памагчы прашу, калі жыццё паставіцца суровам. Я слаўлю позірк маміных вачэй, якія бачаць, што нам невядома. Даруйце боль праплаканых начэй, калі нас доўга не бывае дома. Я слаўлю маму, бо яна як Бог, усё прабачыць і ўсё даруе. Яна для нас сабою ахвяруе, як аніхто пакуль яшчэ не змог. Паўднёвы балоцісты бераг прорвала грэблю, много воды. «Дачка моя перавязе вас, — сказала гаваркая вютлая цётка, у якой мы спыталіся рады. — Вунь, бачце, у сітняку відаць яе чырвоная хусцінка. Гэлечка, гані лодку сюды!» Гэля, мы хутка пераканаліся, гнала лодку не горш за мужчыну. У восьмым класе, а ўжо як дарослая дзеўка. У футболцы і шараварах, зверху спаднічка. Хусцінка ўсё з'язджала на шыю. Саромелася перавозчыца, пра ўсё было трэба выпытваць. А потым, калі мы з сушы памахалі ёй шапкамі, і яна нам памахала моцнай рукой, перабіраючы яшчэ дзіцячымі пальцамі, і хораша, на доўгую памяць усміхнулася. Не можа быць, каб гэта тыя рублі, што мы амаль сілай далі ёй, так разварушылі ціхую дзяўчынку. Проста зноў адна ў лодцы яна адчула сябе вальней.